Вясновыя замаразкі і летнія дажджы дадалі клопатаў аграрыям. Першы укос траў сёлета пачалі пазней, чым звычайна. У Гомельскім раёне птушкафабрыка «Рассвет» – адзін з лідараў па нарыхтоўцы сакавітых кармоў. Люцэрна ўжо дайшла да патрэбнай кандыцыі. Укос пачалі ў апошні дзень вясны. Гэтая каштоўная кармавая расліна шырока выкарыстоўваецца ў жывёлагадоўлі. З яе атрымліваюць розныя віды кармоў. Для жывёл гэта выдатная крыніца харчавання з высокім утрыманнем бялку, вітамінаў і мінералаў. Мясцовыя спецыялісты, аднак, да капрызаў надвор'я ўжо прыстасаваліся. Свежаскошаныя травы укладваюць у валкі. Пасля падвяльвання травы адпраўляюць у сенажныя ямы. Каб сенаж не прамок, яго будуць накрываць спецыяльнай плёнкай. Птушкафабрыка нарыхтоўвае корм для ўласных патрэб. Акрамя птушкі ў гаспадарцы больш за 1000 галоў буйной рагатай жывёлы. 1200 тонн кармоў ужо нарыхтавана, па плане закласці каля 2000. У Гомельскім раёне між тым план па касьбе траў выкананы на 25%. Штодзённая задача для кожнага з раёнаў – 11 000 гектараў. Такія нарматывы агучыла напярэдадні кіраўніцтва вобласці. Пра летні адпачынак у аграсектары зараз і гаворкі не ідзе. Позні укос – сінонім страты якасці. За дажджоў ва ўборцы кармоў даводзіцца рабіць перапынкі, таму механізатары выкарыстоўваюць любы сонечны момант.